калі хто не ведае, гэта в'етнамская кава. Хто-нибудь спрабаваў? Хто не спрабаваў, але б хацеў паспрабаваць? Вось, хто чакае, што з першых радкоў, мабыць? З сярэдзіны? Вы не спрабавалі? Так, паспрабуйце. Калі што, гэта падарунак напрыканцы. Смачна, але сёння гэта самы горшы в'етнамская кава, якую я спрабаваў. Але вам спадабалася, так? Таму пакупайце в'етнамскую каву. Не ведаю, чаму я вырашыў быць амбасадорам гэтага напітку. А чым яна адрозніваецца ад звычайнай кавы? Яна з пахам камунізму. Тут скандэнсаванае млека. Ведаеце, што это такое? Так, по-польску скандэнсаванае млека. З чаго мы пачнем? У меня есть боль, у меня есть гісторыя, якая недавно со мной здарылася. Некалькі дзён таму я пашоў на шпацыр со сваім сабакам. Шоў па вуліцы, гэта было ўвечары, было даволі позна, недзе там 11 вечару. І бачу такую карціну. Некалькі метрах ад мяне мужик цягне ў пад'езд жанчыну. Яна супраціўляецца, глядзіць на мяне і нешта крычыць. А я быў у навушніках, я са сваім сябрам размаўляў па тэлефону, а ў меня, ведаеце, шумападаўленне, і я цалкам не чуў, што яна крычыць. Я б толькі бачыў яе твар такі, ведаеце. Яна такая... Яна таксама была з мікрафонам. І, я бачу гэту ўсю карціну, я разумею сітуацыю так. Мужчына спрабуе зацягнуць у пад'езд жанчыну і згвалціць. Я так бачу гэту карціну, я свайму сябру кажу, так, я ператэлефаную тут. Гэтаму гораду патрэбны герой. Я здымаю навушнікі, потому что в наушниках цяжка біцца, і я здымаю навушнікі, і оказывается, што сітуацыя не зусім такая, якая я думаў. Тому што я зняў навушнікі і чую наступнае. Жанчына глядзіць на мяне і крычыць: «Для чего пан мове по-украинску? Чи пан есть в Украине? Пан есть в Польске, в моем краю. Нех пан в моем краю мове по-польску». Я таки стою, таки думаю, якая ты няўдзячная жанчынка. Я тут збіраўся тебе дапамагчы выратаваць тебе ад згвалтавання, блядь. Пачакай, то бок яна гэта крычыць табе, а не таму украінцу, які цягне яе ў пад'езд. Яна крычала гэта мне, таму што я шоў са сваім сябрам, я размаўляў па-беларуску. І я, дарэчы, яна падумала, што гэта украінская. Цікава, што нават у такой сітуацыі яна больш баіцца мігрантаў, чым гвалту. Ты вырашыў, што гэта хутчэй за ўсё гвалт, але з-за того, што яна цябе выправіла, вырашыў не выратоўваць яе. Яны ў пад'езд зайшлі, я не ўмею адчыняць пад'езды. Цікава, гэта іх жыццё, не трэба улязаць у яго. Кожны з нас з гэтым можа сутыкнуцца ў жыцці ў Польшы, правильно? Так, у кого-нибудь быў... Не, з гвалтам, так, па-першае. Не, я кажу пра сітуацыю з такім антымігранцкім настроем. У кого-нибудь было ўжо, калі вам крычалі? Было? Што было у вас? А што у вас было? Я думал, ты скажаш, у когосьці быў ужо антимігранцкі настрой. Заебали гэтыя мігранты у нашай Варшаве. А у вас якая гісторыя? Што здарылася? Я могу отвечать на русском языке? Так, конечно. У меня было очень интересно. У меня было... Пробачте. Я жартую. Але на своей справе можно отказывать на любой мове. Это просто я ведал, что смеяться будут. Пробачте. Только что, кстати, произошло. Да. Я перакладу, гэта толькі што адбылося. Так, пробачте. Что у вас было? Такси. У таксі. Так. В общем, мы с моей подругой ехали в гей-клуб La Pause, и нас вез таксист. Поездка стоила 17 злотых. Он очень сильно стал злиться, потому что ему за такую смешную цену приходится нас куда-то везти. Мы разговаривали на русском языке на задних сиденьях. И он стал, как-то очень... Пародировать вас, як и драк. Он стал очень показательно злиться, выражать какую-то открытую агрессию на то, что он
за какие-то гроши везет нас куда-то. Ага. Вы б сказали ў гэты момант: у гей-клуб мы едем. Каб напруженность краху сбавить. Но я очень хорошо говорю на польском. У меня продвинутый уровень польского языка. Дуолинго. Они за это заплатили. И я ему отвечаю на чистом польском языке о том, что он не тактично себя ведет. Пожалуйста, дядя, придержите язык. На что я спровоцировала его на какую-то открытую агрессию, и он стал мне угрожать тем, что он сейчас нас вообще отвезет в лес. Але до лесу було б злотих 100, мені здається. Так, вам треба було так сказати: до лесу дорожей буде. Скорее всего, расплата была бы другой. Материальной. Блін. Цудоўна, што вы тут зараз з намі. А не ў лесе, недзе. Я ведаеце, што не зразумеў. Я ледзь не бачу палякаў таксістаў. Вы польскім таксі карыстаецеся? Не трэба. Карыстайцеся Уберам, там, Убер там ёсць. Там добрыя мусульманскія хлопцы. Яны нават не ведаюць, на якой мове з вами размаўляць. Але што гэта? Мы ўсё прыязджаем, а ўсё роўно палякі-таксісты дагэтуль, да? То мы патрэбны быць таксістамі в этой краіне. Дай нам час. Так, давайте паклічым нашу госцю сённяшнюю. Госцю, так. У нас сёння у гасцях Марына Ментусова. Давайте гучней. Марына Ментусова в гостях. Марина, дякую, що прийшла. По рукам зараз. Міхась уже з помилки почав, уже подав руку. Я просто думав, що Одна помилка, і ти спотыкаецца. помилився, Михась. І він почав одразу так нельга робити. Одразу. Ніби у тебе нема своїх рук. Я не ведаю, чому Я так з минулых гутарак я просто Гэта было- призвычаюся. Тримайся. Гэта было б не страшно, калі б ти на початку і мне, і драку подав руку так само, тады ўжо можна і Марыне. Так. Мені ён не подавав руку. І мне так само не подаваў. Так. Мне падалося, што Марына споткнулася. Гэта толькі... Ай, ты тут старой нема фармацыі. ніякага сексізму. Тут Ні, ти не бачу, як Яна жанчина просто ходить. жанчина, ніякого сексизму немає. Сьогодні інший час, Міхась, з жанчинами потрібно бути жорстким. Так, Марина, дякую, що прийшла. Давайте для тих, хто не ведає, Марина, можна так казати, Марина? Не, кажи Вероніка. Я правда, що спадарыня Марина, ці, Ти мабуть... потребуєш фемінітив від ім'я моєго? Маринка. Маринка. Маринесса. Маринесса. Калі хто не ведае, Марына актывістка, аўтарка кніг, таксама Марына, ты вядучая праграмы, я быў у цябе ў праграме. Один раз я был у вас у программе «Добрый ранец», так? Звичайна раніця? На БТ, ти був на БТ, це інше. Добрий ранець, Білорусь. Почекайте, я сапраўды был на нейкай программе. Як І називається? яна була у раніці, так? Так, а почекай, а що? Звичайна раніця. Звичайна раніця. Я не був у вас? І драк быў, але просто тады яшчэ Марыны там не Інша было. була. Для тебе гэтай жанчыны на адны твар. На адны твар. Усе яны. Чому ви не сказали мені? Пакуль толькі я трымаюся, так? Блін. Але ўсё наперадзе яшчэ. Дай час. Так, ну і вось, Марына, я рад, што ты прыйшла до нас, і яшчэ мы вось глядзелі нейкія інтэрв'ю з табой, і яшчэ мы ведаем, што ты напісала кнігу... Сучасная энциклопедия для дзяўчынак і сучасная энциклопедия дзяўчыны і сучасная энциклопедия хлопца, так? Правильно? Так, так. Вось, калі хто не ведаў, ну, тут уже няма дзяўчыны і хлопцаў, тут усе дарослыя, таму ты гэта вырашыла напісаць, наколькі я ведаю, ці мы не з гэтага пачнем? Не, можна і з гэтага. Я хацеў толькі на пачатку сказаць, што мы вельмі хваляваліся, таму што у нас першая дзяўчына ў нашым шоу. Я у вас першая. Ты у нас першая, так. Гэта будзе пяшчотна. Колькі разоў табе такое казалі? Вось у такой... Ты у нас першая ніколі.
Але я скажу так. Дайте час. Ну вось, дзякуй, што выйшло, таму што... Дякую, што дазволілі. Дзякуй, няма за што. І я хацеў табе, раз ж на то пайшло, падарунак у мяне ёсць, гэта... Фотаздымкі з Pornhub? Не, гэта мае фотаздымкі. Але з Pornhub. Так. Вось, кожнаму з вас, я просто кожны раз людзям падарункі даю. Так, пачакай, гэта ты надрукаваў дикпікі? Стрижака. Потым скажем, добра, калі пра дикпікі у мяне таксама ёсць. Не, калі пра дикпікі, можам пра дикпікі пагутарыць, калі вам гэта цікава. Ну, нам цікава. Ну давайте. Нам цікава гэта. Можа Такая гарачая тэма. Таму што у беларускім грамадстве у інтэрнэце адзін з апошніх скандалаў гэта дикпікі галоўнага чалавека з адной з вядомых арганізацый беларускіх, так, байсоў. Так. Правильно? Так. Вось. І вось што мне цікава. Я вось на них падпісаны, і мне ніхто не даслаў дикпік. Чамусьці. Я не падпісаны, але мне не дасылаю. Вось, мне здаецца, гэта таксама нейкі сексізм. Што думаеце? Праблема менеджменту. Праблема менеджмента. Вось, і такое пытанне. Што ў гэтым неэтычнага ў дасыланні дыкпікаў? Тое, што дыкпік непрыгожы, ці тое, што без дазволу? Ведаеце, я ніколі не лічыла, што я буду эксперткай па дыкпікам. Але ж у дзень, калі гэта адбылося, 5 беларускіх медыа розных патэлефанавалі ці напісалі мне з такім пытаннем, што вы лічыце наконт дыкпікаў. Я думаю, што я, блядь, не так зарабіла... Можна мацерыцца? Не. Можна. Што я зарабіла са сваім жыццём такога? Што я вось... Сядзяць нейкая рэдакцыя такія... Скандал з дыкпікам. Тэлефануем ментусавай. Срочна, зараз. Вось што павінна... Якая мне павінна быць рэпутацыя? На Еврорадыё так і было. Вось гэта дыкпік стрижака? І што ты будзеш рабіць? Як абеліць сваю рэпутацыю пасля такога? Не, ну ты ж не пры чым у гэтай справе. Гэта, наадварот, можа, гэта нейкі знак якасці, калі... Так, а я на самой справе не ведаў гэтую гісторыю пра дыкпікі. Ведаеш, як я даведаўся? Мы паклікалі цябе на перадачу. Я кажу, пра што размаўляць? І Міхась кажа, пра дыкпікі трэба размаўляць. Я кажу, чаму? І ён кажа вось гэтую гісторыю. Я не ведаў пра гэта. Пакуль не Што гэта А няправда. ты дасылаў каму-нибудь? Я дасылаў, так. Але з дазволу. Стрижаку. Так ён можа... Так ён твои дасылае, можа? А ты прыгожыя дасылаў ці Я не? прыгожыя дасылаў на А з самой півам? справе. А там піва было? А там было піва як марынад? Банка. Ведаеш, у вадзе аб'екты большымі. Я ведаю, што такое марынад. Ведаю, што марынад. У вадзе больше, то бок можна ці ў вадзе, ці ў люстэрку аўтамабіля адсылаць яшчэ. Так, у люстэрку таксама аб'екты могуць быць большымі. Чым ёсць на Лепшае самой месца справе. для дыкпіку. Вам падаецца, што галоўная праблема ў піве, так? Не, мне я не ведаў, напрыклад, і пра піва таксама. Я ўвогуле не... Ты бачыла гэты дыкпік на самой справе? Ну, скажы, бачыла ці не бачыла? Бачыла ці не бачыла? Давайте разам. Бачыла ці не бачыла? Бачыла? Прабач, што такое. Бачыла. Бачыла. І, тады журналісты правільна зрабілі, што цябе... Яны ведалі, да каго ісці. Я каталагізую ўсё, што мне дасылаюць. У мяне ёсць шмат дыкпікаў ад розных беларускіх вядомых мужчынаў. Нават ёсць фудпікі, так, мне дасылаюць ногі свае. Фуд, я думаў, ежу. Не, каб ежу дасылалі, было б не так. Чакай, фудпікі, хлопцы свае ногі здымаюць і дасылаюць? Так. Хлопцы свае ногі здымаюць? І Sweet дасылаюць? summer child. Пачакай, я па прыколу гэта рабіў. Не, я такое рабіў сапраўды па прыколу, я і не ведаў, што хлопцы таксама гэта робяць. А дзяўчынам цікава? А дыкпікі нам цікавы без дазволу? Пачакай. Без дазволу нікому не цікава, я згодзен. Так і фудпікі таксама без дазволу дасылаюць. Ты думаеш, я такая, калі ласка, ножку, пальчык, хоць пальчык адзіны.
Блін, Бля, навошта гэта? гэта Паглядзі, цікава. якія ногі. Блін, Яна як бы будзе моя. Як бы прыгожа на іх глядзеліся лідскія кеды. Фудпікі дасылалі. Якую рэакцыю чакаюць хлопцы? Ну, можа, я павінна была не... Не, ну, Не, такі намёк, типа, скидываешь ногу, прыходзь. Ну, типа... не, Я выйшаў. ты сама сказала, што так шмат дасылалі і фудпікі, і дікпікі. Мне здаецца, не кожнай дзяўчыны пахлопайце, каму не дасылалі ніколі дікпікі. Ну, на самой справе хто? Бачыце, не ўсім... Я вам перашлю. Ну, просто не ўсім нават дасылаюць, а цябе шмат хто дасылаў. Ты, мабыць... Прывілегірована, што ты Ну, хочаш? я не разумею, ну, ты сама про гэта думала, чаму табе дасылаюць? Ну, чаму? Ну, сапраўды, ну, што Тому это? што контакт ёсць, ну, зразумела. А, ты кажаш, вядомыя людзі гэта рабілі? Вядомыя людзі. Яны лічаць, што раз ты таксама вядомая, то... У нас ёсць нейкая секта, што мы можам дасылаць То вы друг як сям'я. нудзійская сям'я. Ну, я не ведаю, чаму яшчэ можна так вырашыць. Таму што я паглядзеў твою старонку, я вырашыў, што ну табе ніколі не дасылаю. Ну, ніколі не буду дасылаць нават з дазволу. Нават калі я буду прасіць, не Мне дашлеш. здаецца, калі напісана на старонцы актывістка, все, ідзе нахуй. Ну, мне здаецца, гэта адразу праблема. Ну да, прасцей адразу члену у капкан засунуць, блядь. Ну, ты разумееш, пра што я кажу. Ну, пра тое, што, ну, зразумела, будзе скандал. Наступнае пытанне. Наступнае такое. Дзякуй табе за кнігі пра сучасную энцыклапедыю дзяўчын. Чаму? Таму што я з табой згодзен з тым, што раней усё пісалі ў ролях. Нібы дзяўчыны павінны быць такімі, хлопцы павінны быць такімі, і гэта класна, што хтосьці звярнуў на гэту ўвагу і вырашыў, што трэба нешта адэкватнае пісаць для дзяўчын. І вось што самае галоўнае, я хацеў спытаць, ну, што самае галоўнае, што табе не падабалася ў гэтых... Памятаеце, раней былі гэтыя кнігі? Ружовыя такія. Ну, кніга прынцэсы, там нешта... Юнай ледзі. Юнай ледзі. Памятаеце такое? Вось, я чытаў, мне не падабалася. Не дапамагло вырасці табе, так? Не атрымалася, ледзі. так. Вось, а што там самае галоўнае, што табе напружвала, што не падабалася ў гэтых кнігах? Ну, там было так шмат рэцэптаў, вось гэтыя бутэрброды з сардэчкам. Я не ведала, навошта мне гэта ведаць. Там вось былі гараскопы, бутэрброды і нешта, што там яшчэ было? Як сервіраваць стол. Ну, нейкія такія справы. А вось мне ў жыцці спадабала нешта іншае было патрэбна. Вось як там з гаечным гэтым ключом разабрацца, як з табурэткай. Так трэба было энцыклапедыю хлопца чытаць, ну. Трэба памяняць вокладкі і ўсё. Можа. Але ж вы б тады не ведаю, што вы рабілі з гэтымі... Нет, вы б нас пыталі, у які час канкрэтна мы нарадзіліся тады, мне падаецца. Пра што? Я не зразумеў. А? Што? Не, ну... Ты сапраўды не... Цябе ні адна дзяўчына час... не пытала, у які час ты нарадзіўся канкрэтна? Ты маеш Цябе хоць хто-нибудь любіў калі-небудзь? Я проста з адэкватнымі людзьмі размаўляю. З мужчынамі? Ты сама гэта сказала. Гэта табе зараз, Олег, на дзень народзінаў. Так, ну да. І для хлопцаў таксама ёсць такая энцыклапедыя, так? Так, ёсць такая ж энцыклапедыя, таму яны абедзве забаронены ў Беларусі, таму што там не толькі пра правы, не толькі пра адукацыю, пра бізнес, пра грошы, пра ўсё, і пра правы чалавека, і пра дэмакратыю, дыктатуру, права голасу, таму што гэта ўсё важна. Ад нас... Я зараз лекцыю пачну, давайте... Пачынай. Не, это добра. Дзякую. Шкада, што... Ведаеш, колькі тут дзяўчын, якія не ведаюць, як быць дзяўчынамі. Тут усе на тых прынцэсах ледзі выраслі і ўсё. Сервіруюць сталы кожны дзень. Таму што ад нашых падлеткаў чакаюць, што адбудзецца ім 18 год, і яны адразу будуць дарослымі, а да гэтага з імі ніхто не размаўляе ні пра палітыку, ні пра нешта там, ні пра секс-адукацыю, ні пра... Яны не людзі да 18 год. А 18 год вось галасуй адразу за Лукашенка.
такі план. Ну, вось пра сучасныя энцыклапедыі дзяўчын. Мне, я сам супраць заўсёды гэтых роляў, якія нам з дзяцінства дадалі і мужчынам, і хлопцам, і дзяўчынам. Мне здаецца, жыццё павінна даваць ролю, а не кнігі, і не вось тое, што табе кажуць. Мы ўсе не бінарныя. Ты не бінарны? Я не бінарны. Я заўсёды так і думаў. Называйце мяне яны. Крыўцы. О, крыўцы, прыгожа. Сёння Гэта гутаркі ж тыя крыўцы жылі каля радзімічаў. Але ён быў адзін. Вось. Вы доўга дзержаліся? Цэлых мінут, хвілін 10? Мы трымаліся доўга, так. Я пра сябе. Але мне здаецца, ведаеш што? Мне здаецца, што сапраўды трэба дзяўчынам даваць і тую кнігу былую пра прынцэсу і ледзі, і сучасную энцыклапедыю, каб яна сама выбрала, кім быць. Сервіраваць стол ці правы жанчыны. Таму што я ўпэўнены, што жанчыны бяруць сервіраваць стол. Але галоўнае, што ёсць выбар, правильно? Вось тады мы яшчэ не трымаліся. Не, я пра тое і кажу, што, глядзіце, зараз пачалося такое нейкае спаборніцтва паміж дзяўчынамі. Дзяўчыны ўнутры краіны выхоўваюцца па кнігам вось гэтым прынцэсы і ледзі. Дзяўчыны, якія тут, будуць выхоўвацца па сучаснай энцыклапедыі дзяўчынам. І праз 20 гадоў паглядзім, хто лепшы. Да не, мне падаецца, што мы ў іншай метаўселеннай жывем. Таму што там дзяўчыны выхоўваюцца... Тут выхоўвае іх Тейлор Свіфт, Тейлор Свіфт. а там Настя Краўченка. А Настя Краўченка гэта хто? Гэта прадстаўніца Беларусі на конкурсе інтэрвідзення. Інтэрвідзення? Так. У яе быў дуэт Саладуха. Сапраўды? Так. І як атрымалася? Яна блогерка нейкая такая вельмі. Настя Краўченка? Настя Краўченка. І што яна спявае... Там аля як інстасамка, толькі без грашэй. На самой справе. Яна і без грашэй, да. Настя Краўченка, клас. І Настя Краўченка, а ты так кажаш, Тейлор Свіфт нібы лепей, што ли? Так. А чым яна лепей? У яе нейкія добрыя песні, мне падаецца. А пра што? А што, у ёй жорсткія песні? Вось гэта два такіх вобраза. Адзін, вось такая кантры-гёрл, добрая, таленавітая. Чаму? Пачакай, гэта таксама прадзюсерскі праект і там, не? Саладуха таксама кантры. Табак я памылілася. З аднаго боку у нас дзяўчынкі выхаваны Тейлор Свіфт, а з іншага Саладухай. Так можа быць. Зараз, ведаеце, нюцы нікому не патрэбны, таму што нюцы на старонцы кожнай дзяўчыны і так ёсць. Вось. Прабачце. Не кожнай, ты так не кажы, не кожнай. Кожнай другой. Все яшчэ жорстка, скажы чацвёртую. Кожнай, я не знаю, як сказаць, недарослай. Што? Я не ведаю, што сказаць. А навошта ты глядзіш аккаунта недарослых? Я не вінаваты, што ў мяне рэкамендацыі такія. Что это говорит о тебе как о личности? Незразумела. Я на русскай не разумею. Бачили фотки Марини з Турції? Ой, бля. Так, Марина, прабач за гэта. Мы не ведаем яго. Я не ведаю, пра якія фотаздымкі ідзе размова. Все в відкритому доступі є. Вось энцыклапедыя сучасная. Вось гэта было лішняе. Я не ведаў, як такое можна. Я не глядзеў, я не разумею, Мы не ведаем. пра што размова. А што за фоткі?
Ну, фоткі з адпачынку ў Турцыі. Вось тут я хочу сказаць, што на самой справе дзякую ўсім дзяўчынам, якія дасылалі нюцы, ведаеце чаму? Таму што, мне здаецца, у нейкім сэнсе яны выратавалі шмат людзей. Ну, шмат хлопцаў выратавалі, не? Ад сексуальнага напружання, так? Мне ўвогуле здаецца, ну, а што? А што, не так? Я не разумею, што я не так кажу? Не, ты... Сложно сказаць і хлопцаў, і дзяўчын. Што тут цікава, што што тут цікава, што дзяўчыны дасылаюць там, яны калі дасылаюць нюцы хлопцам, яны іх выратоўваюць з гэтым сексуальным напружаннем. І ў той жа час хлопцы, якія дасылаюць дикпікі, таксама выратоўваюць сябе з сексуальным напружаннем. Цікава, што абодва інструмента дапамагаюць хлопцам толькі. Не? Цікавая думка. І пірог дапамагае, і макароны дапамагаюць, і яцінае гнездо дапамагае, все што... Увогуле ўсё дапамагае мужчынам неяк пазбавіцца ад сексуальнай напружанасці. Сапраўды так макароны дапамагаюць? Ну, вы не... Ну, пірог, я зразумеў. А я думаю, як макароны... Не, макароны не, а пірог дапамагае. Ты кіно глядзеў? Так, я Там зараз макароны зразумеў. таксама былі. У адной з частак, так. А што такого в тых здымках? Ну, яны вельмі прыгожыя, а так, нічога. А, Прыгожыя сексуальныя здымкі, чаму не? Тайм-менеджмент. Вось, Марына, я ведаю, што у цябе шмат працы, і ты вспомніў штосьці цікавае. Ты шмат усяго паспяваеш. Ну, у цябе кожны дзень і здымкі, і праца, і ты вядучая, і там кнігу прэзентуеш, і яшчэ там фотасесіі і гэтак далей. Яна мама дачкі. Ну, добра, ты ўжо сказаў сваё. я адчуваю, што мужчына ў напружанні. Гэта мама дачкі, з якой яна ў Турэччыну хадзіла. Прынясіце мужчыне макароны. Так, яшчэ ты маці. Вось як ты ўсё паспяваеш? Таму што я глядзеў, што ты, я не сачыў за табой, але я глядзеў, што ты з 6 гадзіны раніцы ты на нагах, і ты ўжо пачынаеш свой дзень з 6 гадзіны і толькі о 12 спаць. Ну, 11. 11. Так. Ну, я, хутчэй за ўсё, гэта ўжо не запомніў усё. Я ўжо сплю, ўжо апошні час. Ну, не, я не ўсё паспяваю, што хачу. Не ўсё паспяваеш? Што жадаю, так. Гэта база. Гэта бестселлер. Як вы ўсё паспяваеце? Ніяк. Ну, гэта самы чэсны адказ, так. Так, можа, не трэба нават пытацца? Можа, не трэба паспяваць. Ну, не ведаю. Вось тайм-менеджмент — гэта такая тэма добрая. Я наогул не сябрую з тайм-менеджментам ніяк. Ну, чаму? Ну, у мяне... Я ўсё жыццё прачынаюся о 11. Так. Засыпаю о 3. Мне наогул часам здаецца, што я, можа, нейкі патомственны стораж, блядь, я не ведаю. І спачатку я неяк сумаваў з гэтага... Я думала пра тайм-менеджмент вось гэтага SEO, якога застукалі на канцэрце Coldplay. Вось што ў іх з тайм-менеджментам? То бок у іх у кожнага ёсць сям'я, свае, там, жонка, муж, свае пазіцыі SEO. Так. І канцэрт Coldplay. І яны ўсё гэта вось неяк так выруліваюць. Так я думаю, так у меня з тайм-менеджментам я яшчэ ёсць куды расці. Прыкіньце, вось у вас... Просто жонку, ну, зашкварна весці на канцэрт Coldplay. Я так лічу. Чаму? Вы лічыце... Типа Coldplay добрый Это гурт? ж не Imagine Dragons. Что не так з Imagine Dragons? Что не так з Coldplay? Я не разумею, а чым Imagine Dragons лепей, чым Coldplay? І то... Я згодны. Згодны, так? А вось мне цікава, з пункту гледжання правоў, вось гэтыя людзі, якіх яны рассакрэцілі, яны могуць падаць у суд? Ну, таму што я не разумею, чаму такое робяць. Калі б я пайшоў сваёй каханкай, і гэтая камера паказала нас, мне б гэта не спадабалася. Ну, таму што я не люблю пра сваё асабістае жыццё штосьці расказваць. Увогуле, я не люблю ні пра маці, ні пра сястру, ні пра дзяцей. Ну, мне не падабаецца гэта ўсё.
Ну ты ў такі момант, што ты робіш? Там ужо былі гэтыя цудоўныя рылсы і тыктокі пра то, што трэба рабіць, калі на вас наводзяць гэтую кіс-камеру, ты вось можаш зрабіць выгляд, што ты ратуеш жыццё, што там што ты некі балуешся і яшчэ нешта, што вы танцуеце. Я пачаў у такой сітуацыі крычаць: "Я злавіў яе!" Ага, нікуды не пойдзеш. Не, ну я просто про то, что я б не хотел, и мне здаецца, гэта нейкае такое парушэнне мяжоў асабістага жыцця чалавека. Я не толькі пасля гэтага інцыдэнту, я ўвогуле заўсёды, калі бачу ў інтэрнэце, ой, як міла яны там цалуюцца, а мне здаецца, ну не, мне здаецца, што гэта не патрэбна вось так вось жыццё людзей паказваць іншым людзям асабістае жыццё. І тут таксама вось гэты хлопец, ён сіло. І ў яго ёсць жонка, ну ёй гэта не спадабалася. Ну не так, ну добра, вось і ўсе даведаліся пра гэта, і толькі пасля ўсе даведаліся, што і ў гэтай дзяўчыны ёсць сям'я. Толькі пасля, і вось няма тут сексізма нейкага, што што вось сіло з-за таго, што ён сіло, больш вінаваты, чым маральна вінаваты, чым дзяўчына. Ну нет, гэта і па закону ён вінаваты больш, таму што ён кіраўнік яе. Ну так адбываецца, што ты калі кіраўнік, у цябе больш... Ну і што... Адказнасці? Так, заўсёды, канешне. Ну а калі ён узяў яе на працу з гэтай дамовай, што яны будуць трахацца? І хадзіць на Coldplay. Ну тады і не прячьце, калі вось камера на вас находите. Блин, так шкода жонку гэтага мужчыны. Отношения под NDA. Ну, это раскрытие job responsibilities. Як? NDA. NDA? Что это Ну, такое? гэта такі договор об нераспаўсюджванні інфармацыі. Non-disclosure agreement. О. Я подумал, сейчас. Не, дзякуй. Дзякуй. Гэта першы класны каментар. Але вам чамусь толькі пасля гэтага сорамна стала. Не, пробач. Не павінна быць. А тебе Павінна выдаецца, быць, Ідрак, непавінна. што праблема ў кіс-камеры, так? А не ў вось гэтым... А гэта іх асабістае жыццё, я нават не лезу туды, я ніколі не... Ну, я не люблю асабістае жыццё іншых людзей Паказваць. Ты глядзіш абмяркоўваць, TikTok? абмяркоўваць. TikTok я гляджу, я ўсе мемы паглядзеў пра гэта. Гэта мне падабаецца. Ну, гэта ўжо такое публічнае стала, але ну ўсё ж... Ох, гэта вельмі складана, мне здаецца. Ведаеш, што яшчэ даведаўся, што яе муж таксама, вось гэтай дзяўчыны, таксама... Мільярдэр. Сіло, так. Сур'ёзна? Так, а вось яе гэты любоўнік, як сказаць на беларускай мове? Каханак. Каханак? Мне падабаецца. Так вось, з гэтым каханкам, то бок каханак мільянер, а муж мільярдэр. То бок яна з ім па любві. Ён на самой справе ёй падабаецца. Так гэта прыгожая гісторыя, на самой Прыгожая справе. гісторыя. Сучасная такая Сучасная. энцыклапедыя дзяўчына. Ну, то бок, робіць, што хоча, не? Глава 3. З мільянерам можна. Але ж толькі па любві. Так. Толькі па любві. Ну, на самой справе, ў гэтай сітуацыі, каго трэба адмяніць, так гэта, блядь, Coldplay. Вось, згодзін з табой. Увогуле, так? Но, тому што, ну, блядь, што... Якая, нахуй, кіс-камера ў 2025 годзе? Это... У Менску на хакеі ўжо гадоў 10 не юзаюць гэта. Там камеру юзаюць, каб экстрэмістаў трымаць. Такія лентачкі. Экстрэміст камера, блин, гэта клас. І ўсе такі, і прыходзяць людзі і забіраюць чалавека. Потым, што яшчэ? Што? А Жанчыны. што, у энцыклапедыі не напісалі пра гэта? Вось прачытала б, як сервіраваць стол, ведала б. Ну, вось стаіць вада і стаіць, як стаяла. Я лічу, вам не падабаецца, калі пад жанчынам влажна, так? Вось... Я такого не бачыў, не ведаю. Блин, хто цяпер гэта все прыбярэ? Я прыбяру, я не бінарны, мне похуй. Няма роляў.
Так, Марина, добре. Послухав твоє інтерв'ю, і ти там кажеш, що тебе заўсёды пытаюць про те, хто повинен, ну, увогуле, саме таке банальне питання, хто повинен платити на першому спотканні. І увогуле на спотканнях. І увогуле, типа, треба хлопцу платити чи не платити. І ти казала, тебе роздражняє таке питання, тому що це не має значення, хто Потому что платить. повинна платить держава. О, блин, а это класс! Чекай, ти комуністка? Не, Не, почекайте. у них есть проблема з нараджанням. Так, демографічна проблема. Я супер. згоден з тобою. Вирішайте. Вирішайте, платите за споткання і не буде спречок на першому спотканні. Правильно? База. Правильно, правильно. Але так дівчини не зрозуміють, у кого гроші є. Усі ходять у одну і ту ж державну столову. Марина, а ти ж у тебе походження усходнє, наколькі я ведаю, так? Ну, у меня маці узбечка, Так. а батько беларус. Просто Ага. ён яшчэ больш чырнявы, чым маці, таму я не ведаю. Сапраўды? А як яны пазнаёміліся? Савецкія часы? Да, Вучыліся у так. Брэсце? Чаму? Чаму ў Брэсце? Чаму? Ну, гэта, мой бацька так там вучыўся. Ты лічыш, што ўсе чырнявыя ў Брэсце, так? Я просто подумал, Пазнаёміліся. тады быў адзін універсітэт у краіне. Для чырнявых? У Брэсце. Для чарнявых, так. Ну, это заўсёды ў Беларусі чарнявых бліжэй да польскай мяжы адсылаюць. А у цябе самой было такое, што ты плаціла за хлопца? Так, было. І што гэта была за сітуацыя? Недзе ў рэстаране ты плаціла ці? У рэстаране плаціла, на адпачынках плаціла, за кватэру плаціла. Увогуле шмат плаціла. У цябе сын ёсць? Ну, былі розныя сітуацыі. Былі розныя Ну, сітуацыі? вось видишь, гэта такая праблема жанчын, якія такія прагрэсіўныя. Ну, вось неяк трэба вось і соответствовать. Ну, вось, ну, раз ты уже подписалася под гэтымі ўсімі правіламі, так, будь добра і сама 50 на 50. То бок гэта было, тыпу, не ад сэрца, а тыпу ты даставала грошы такая, блядь. Навошта мне гэта патрэбна, блядь. Феміністкі баны. Марына першы госць на гутарак, якая заплаціла за ўдзел в нашай перадачы. Я хочу сказаць, што я заўсёды плаціў за дзяўчын. Дзякуй. Я Але заўсёды... 30%. Не, ну гэта просто, ну вось зараз усе грошы, усе магчымасці ў руках мужчынаў. Гэта вось сапраўды не аплата кавы, а гэта вось такі, ну як мы лічым, падатак на патрыархат. У вас сцэна, у вас мікрафоны, у вас заробкі, ну вось аплачвайце. Ну, вось ты кажаш, на самой справе беларускае грамадства, мне здаецца, ну, такое, не на 100% патрыархальнае. У беларускай гісторыі было шмат жанчын вялікіх, і мы з дзяцінства гісторыю пра Євфрасіню Полацкую заўсёды першае чытаем, што першае, каго памятаюць беларусы, гэта Єфрасіння Полацкая. Ну, я про те, що ні у кожній гісторії немає таких історій. Якая ролевая модель у беларускіх дзяўчат? У манастыр, так? Так. Гэта максімум, які кар'ерны ты можаш... Але ёй падаравалі крыж. Так. І дзе ён зараз? Яна згубіла, блядь, яго. Нічога гэтым жанчынам нельзя даверыць, так? А вось мне цікава, за мяне ніводнага разу ніхто не плаціў, дзяўчыны не плацілі. Хлопцы рэгулярна плацяць за мяне. І мне просто цікава... Ты самыя крыўцы. Мне просто цікава, як адчувае сябе хлопец у гэтай сітуацыі. За цябе плацілі калі-небудзь дзяўчыны? Так, плацілі. І што як гэта было? Та, ну, я дазволіў. Я такі дазваляю плаці. Ну, калі табе гэта прыемна, плаці, вось так. Ну, не было такого, што ты шоў потым да хаты такі, я лох. Не, не было такого. Было такое, ну, клас. Не дрэнна. Даш людзік пік. Заслугоўвае. Усё, чым багаты. Быть феминистом выгодно.
Так. Так я заўсёды пра гэта кажу. Вось, я таксама пра гэта ж зараз і хочу сказаць. Я вось хочу сказаць, што часта такое адчуванне, што феміністкі, яны шмат вось гэтых, ведаеш, такіх твітарскіх феміністак, яны нібы супраць хлопцаў. Я таксама твітарская Ты феміністка. твітарская феміністка? А, не падобна. Я з твітара таксама. Ты з твітара таксама? І што ты мне зробіш? Ну, тады будзем гутарыць па-твітарскі. Не, я пра што хочу сказаць, што... Сапраўды. Нешта такое старажытнае тут каля мяне. Гэта ўжо твібай, гэта ўжо не твітар, гэта твібай. Вось я пра што хочу сказаць, вельмі адчуваецца вось гэтая ненавісць да мужчын у твітарскім фемінізме. Ну, мне так адчуваецца, таму што шмат вось гэтае, ой, зноў мужчына гэта сказаў, зноў мужчына гэта зрабіў, мужчына мне... Апошняе, што я чытаў, штосьці ён шмат на першым спатканні мне казаў пра тое, што у яго невялічкі пеніс. І ёй гэта не спадабалася. А я яшчэ чытаў ад іншай дзяўчыны, якая пісала, і дайшло, усё было добра, дайшло да сексу, і ў яго невялічкі пеніс. А я лічу, што трэба пра гэта казаць. І ты чытаеш гэта, і ты не разумееш, калі сказаць пра пеніс невялічкі. Вось, і мне не падабаецца гэтым, ведаеш... І даслаць нельзя. І даслаць нельга, і ты не разумееш, што рабіць. Ненавісць патрэбна не звяртаць да мужчын. Чаму? Таму што нам, мужчынам, гэта і карысна, каб дзяўчыны ўсё мелі, працавалі, шмат зараблялі грошы, прыносілі дадому, там выхоўвалі дзяцей у той жа час. Ну, што захацеце? Вы можете ўсё. Вы можете ўсё. Я лічу так. Вы можете ўсё і рабіце ўсё. Вось так. Я лічу, што калі можете, рабіце. І я не супраць. І мне здаецца, я б вось, хацеў бы толькі выступаць і нічого не рабіць, і вось гэта мае правы. Больш абмяжоўвайце мае правы. Я, як хлопец, дазваляю вам абмежаваць мае правы і забраць усе мае правы, зарабляць грошы нават. Не, гэта я пакідаю сабе. Але ўсё астатняе можете забіраць. Які б цудоўны быў свет, калі б ім кіравалі жанчыны і штучны інтэлект. Ну, было б цудоўна, мне падаецца. Цябе хто не падабаецца больш, жанчыны ці штучны інтэлект? Не, пачакай. Мне здаецца, калі жанчыны будуць кіраваць усім, так? Калі жанчыны будуць кіраваць усім, то жанчынам будзе няма што рабіць. Таму што, па-першае, вось тое, што нават правы, ты кажаш, трэба правы, то вы павінны дазвол атрымаць. А калі вы будзеце кіраваць, то ад каго дазвол атрымліваць на ўсё? Ну, мне так здаецца. Ну, незразумела. Бытавы матрыархат, ты пра гэта кажаш? Я не пра бытавы, я пра сапраўдны матрыархат кажу. А ён з намі ў адным пакоі зараз? Так это... Кожны хлопец у гэтым пакоі баіцца... Што жанчына бярэ для яго цішотку. Не, баіцца мінімум адну жанчыну ў сваім жыцці. 100%. Каго вы там баіцеся? Хлопцы, пахлопайце, калі такое ёсць. 100% табе кажу. Кожны хлопец баіцца жанчын. Каго ты баішся? Я не кажу. Каго? Скажы. Скажы. Я нават не адну жанчыну баюся. Я на самой справе, я думаю, я ведаю людзей, якім за 30 гадоў хлопцам, якія нават баяцца размаўляць з дзяўчынамі, разумееш? Дзяўчыны гэта самае такое, мне здаецца, як бы гэта сказаць, псіхалагічна складанае для мужчын. Я хотел еще вот что спытаться. Ці бывае такое, что соромно за іншых феміністак? Ой, гэта сорам такое пытанне задаваць. Мне можна, у меня такая... Адкажу, што не. Таму што у нас, мы же беспартыйны, у нас няма адзінай вопраткі, білету, пратаколу, шматлікія феміністкі шматлікімі пытаннямі займаюцца, таму не. Мне нешта можа не падабацца, але ж я магу гэтым і не займацца. У кожнай з нас свае пытанні важныя для нас, таму не. Ой, якое пытанне самае важнае для цябе? Клас, круты напрамак. Я лічу, што эканамічнае становішча жанчын для мяне самае важнае, таму што
Ну вось гэта не жарт, але ж у 98% сітуацыі хатняга гвалту у жанчын не было сваіх грошай, каб сысці з сям'і. Таму для мяне сітуацыя, калі ў жанчыны ёсць свае грошы, ёсць такі fuck of capital, калі у тебя ёсць нейкая сума грошай, з якімі ты можаш у дупу паслаць каго ўгодна, хто цябе неяк там... Згоден. Ну вось для мяне эканамічнае пытанне самае важнае. Але такое пытанне... І вось калі ў мяне ёсць грошы, я магу і за каву за твою заплаціць. Клас. Ну супер. Будь феміністам, Ідрак. Ну вось, я і адчуваў, што нешта хітрае зараз будзе. Але вось такое пытанне, а чаму так атрымліваецца? Вось я сам супраць такіх стасункаў, дзе ў дзяўчыны няма фінансавай там, ну як гэта называецца? Фінансавай магчымасці. Ну гэта дрэнна. Але як так атрымліваецца? Ну, жанчын менш заробкі ў Беларусі на 30%, гэта нават Белстат падкрэслівае. Ой, зараз мы верым Белстату ўжо. Не, ў гэтым пытанні яно яшчэ горш. Я не веру Белстату, прабач, у мяне незалежная статыстыку дай мне, таму што... Па ўсяму свету ніводнай страны, ніводнай краіны няма, у якой бы не было б вось гэтай розніцы ў заробках, у кожнай краіне. Але ж, напрыклад, у скандынаўскіх краінах там, ну, вось 5-10%. У Польшчы менш за 20% розніцы. У кожнай краіне ёсць гэтая розніца не ў пользу жанчын. Блін, я не разумею вось гэта. Ну, я не дзяўчына, таму не разумею. На самой справе дзяўчына у вас менш заробак, так, чым у мяне? Мабыць, проста параўноўваецца не з тымі, мабыць... У гэтым праблема. Усіх з табой трэба параўноўваць. Я про тое кажу, што то бок бухгалтер мужчына больш зарабляе, чым бухгалтер жанчына. Так. Дакажы! А такое пытанне, у дэкрэт выходзяць дзяўчыны? Але ж гэта не прывілей. Я разумею, пытанне зноў паўтараю. Па юрысдыкцыі, па закону можа выхадзіць і мужчына, але ж мужчыны не выходзяць у дэкрэт, таму што яны больш зарабляюць і для сям'і, ну вось больш выгадна, каб мужчына працаваў. Я, напрыклад, дырэктар кампаніі. І да мяне прыходзяць дзяўчына... Ідзеш на Coldplay. Пакуль не іду. Пакуль я паклікаў да сябе працоўнікаў, вось дзяўчына ёсць і хлопец. І на адно і тое ж месца яны прэтэндуюць, і я вось думаю, жанчына маладая, яна можа сыйці праз год ў дэкрэт. Так? І мне гэта не карысна яе браць. А хлопец, адна праблема можа загінуць у любы момант. Ну, то бок, карысна больш хлопцы імець, таму што калі загіне, там і грошы не трэба плаціць. Я на самой справе просто такое тупые пытанне. Я ва ўсім на вашым баку. Я просто, каб было пра што гутарыць. Гэта праверка. Як вам увогуле жанчыны на сцэне? Не вельмі прыемна, так? Вельмі прыемна. Я лічу, на гэты момант гэта самы мой любімы выпуск, таму што, па-першае, смешна шмат. Па-другое, таму што ты вельмі прыгожа. Блін, не гэта было казаць. Ну, разумееш? І па-трэцяе, ты не Саша Філіпенка. Ну, гэта яго. А што не так з Філіпенка? Дарэчы, калі казаць на праўду, то Саша Філіпенка таксама прыгожа. Вельмі прыгожа, Саша Філіпенка. Мы здымалі недзе 2 месяцы таму, а я ўсё яшчэ сам не свой, блядь. І не дасылаў дикпік. Хаця магчымасць была. Мне дасылаў. З дазволу? Ты прасіў? Ну, я першы даслаў, таму ён... Мне здаецца, гэта аўтаматычна... А які дикпік у пісьменніка? У мяне нейкі такі інтэлігентны? У кнігі, у падручнікі. Такі загадкавы пеніс такі. Падказваюць у чарнілах. Ён такі, я вам скажу, такі... Побач з пяром. Ведаеце, гэта апошняе, аб чым я думала, мы будзем гутарыць сёння. Вось, я хацеў яшчэ сказаць пра заробкі жанчын, мужчын. Вось, я на самой справе лічу, што гэта неправільна, несправядліва, таму што, напрыклад, у футболе, взять футбол, напрыклад, гэтым летам самы дарагі трансфер, это колькі там, 120 мільёнаў за Вірца заплатілі. І нядаўна яшчэ чытаў навіну, што самы дарагі трансфер у жаночым футболе — 1 000 000 евро. Самы дарагі. І я лічу, што гэта не смешна. Хаця, вось я
падтрымліваю арсенал англійскай. Я таксама. О, Да ладно. Я таксама. А ты бачыў, як гуляе англійская вось жаночая версія арсенала? Яны победили. Яны цудоўныя, яны бегаюць там крывею, там ужо полтвару, і Ну, яны... там трэба мяч біць, яны. Ну, добре. Не, ну яны малайцы. Не, ну я лічу, што яны змагаюцца лепш, чым мужчынская зборная арсенала. Не, сярод жанчын. Гэта моя вось такая Паглядзець, жаночы арсенал? Так. А ты глядзела, ездила на гульню? Толькі вось у Мінске, калі вось быў арсенал з Батэ. Так. А я ездил вось на Реал Мадрид Арсенал у Мадрида. потому что зарабляешь больше. Я больше. Потому что я больше. Я хотел нового сказать, что я супраць трансфераў у жаночым футболе, потому что я лічу, что нельга прадаваць жанчын. Нельга. Хай бескаштоўна працуюць, так? Не, павінны самі плаціць за бесцэнныя. Так. Будзеце феміністамі? Мы ўжо. А я заўсёды быў феміністам. Я На самой заўсёды справе, фемініст. ну, я і без жартаў быў феміністам, і я заўсёды прасоўваў адэкватныя адносіны да жанчын. Але жанчыны гэта не разумелі. Ну згадзіся, ну шмат сярод мужчын долбаёбаў шмат, і сярод жанчын Роўнасць. роўнасць, вось. Клас, І гэта галоўна. драк такі, ну адэкватна ж, ну ты ж лепш прыгатуеш, чым я. Як? Ты ж лепш што? Прыгатуеш. Не, я добра гатую. Ну, у гэтым сэнсе, ну, пачакай. Калі мы пра гэта кажам, мужчыны часцей за ўсё лепей гатуюць, чым жанчыны. Не, ну, Марына, так ці не? Ну, вось, калі ты ідзеш у рэстаран, калі я бачу повар жанчына, я нахуй ухожу з гэтага рэстарана. Я нават Ты ведаеш... адразу на кухню заходзіш. Не, ну я гляджу, там, ведаеш, А ты прозрачная ідзеш есці ці працаваць? Ну, я іду есці, але я разумею, што жанчына не прыгатуе так прыемна, як мужчына. Мужчына у ежу кладзе там... Што ён кладзе? Мы ведаем, што ён кладзе і драк. Мне нават афіцыанты жанчыны не падабаюцца. Я люблю, каб афіцыанты таксама мужчыны былі. І драк. А ці можаш ты мне адказаць, што такое фемінізм увогуле? Хай жанчына... Ты не даслухала. Хай жанчына будзе ўладальнікам рэстарану. А мужчыны будуць афіцыянтамі, паварамі і кліентамі. Гэта мужчынскія рэстараны. Это некі Афганістан. Паша, ты ведаеш, што такое Афганістан? Не, ну як тебе ўвогуле падаецца, што такое фемінізм? Вось як ты яго можаш так? Як я Як буду... ты яго бачыш? Ну, на самой справе? Ну. Ці прикол? Так, цягні час, я пагуглю. Мне здаецца, фемінізм — гэта барацьба за правы жанчын. Гэта не пра мужчын, гэта менавіта пра жанчын. Ну, я ж слухаў твоё інтэрв'ю. Бач, падрыхтаваўся. Але у чым праблема? У тым, што... Жанчыны. У іх праблема. Я гэта скажу, але гэта не трэба крыўдзіцца на гэта дзяўчыны. А может, гэта праўда? Не, ну я скажу, а вы просто подумайте. Мне здаецца, пра гэта трэба падумаць. Вось жанчыны, вось паглядзі, мы жывем, чалавецтва жыве колькі? Ужо там, ну, скажем так, сучасная гісторыя людзей, менавіта з цывілізацыі, калі пачынаць, там 6000 гадоў, можна сказаць. Ад Хрыста 2000. Ну, я маю на ўвазе, што цывілізацыі, якія мы ведаем па гісторыі, 6000 гадоў, можна сказаць. І вось за 6000 гадоў толькі ў прошлым стагоддзе, у мінулым стагоддзе жанчыны ўспомнілі, што трэба барацьбу за правы пачаць. Што? І Ефрасіня Полацкая ў 12 стагоддзе. Не, ну вельмі позна, разумееш? Ну мы ўжо штучны інтэлект прыдумалі, а вы ўспомнілі, што правы трэба качаць. А ў мужчын заўсёды былі правы. А ў мужчын у тым і справа, што і ў мужчын не было правоў, але мы заўсёды змагаліся. Забыў галоўнае мужское слово. Што? Не, ну я мяркую, што ёсць адказ, што
такое складанае становішча было ў жанчын, што там было не да барацьбы. А хто его вінаваты ў гэтым? Не, ну на самой справе. Ну, на самой, ну я не пытаюсь. ведаю, Я и сам не ведаю, Россия. я пытаюсь. Не, ну, разумееш, Марына, я пытаюсь, я хочу, каб усе ведалі. Ну, калі ў мяне гэтае пытанне, ну, я веру, што і ва ўсіх астатніх даўбаёбаў таксама ёсць такое пытанне. Не, ну гэта складана, і яно з розных бакоў можна адказаць. Больш за ўсё гэта звязана з тым, што як змяніўся праца, як змянілась. Вось калі з'явіліся першыя заводы, вось гэта заводы-параходы, калі аўтаматызавалась праца, тады вось хто стаў уладальнікаў гэтых мест? Усе мужчыны. Жанчыны працавалі, але ж не зараблялі грошы. Жанчыны працавалі заўсёды. Але ж ну, толькі ў нейкі момант гэта праца стала кваліфікацыя. Так, правильно. Кваліфікава. Так, каб сказаць гэта слово, трэба кваліфікацыя. І пачалі плаціць грошы. І калі жанчыны толькі вось увашлі ў гэта адбылося толькі 100 год назад, толькі 100 гадоў таму, вось вайшлі ў гэту працоўную кваліфікацыю. Твою. То бок, давайте зараз яшчэ падумаем. То бок Дзякуй Савецкаму Саюзу. Ну, про гэта я могу таксама сказаць. На пачатку Савецкага Саюзу былі самыя роўныя правы паміж жанчынамі. Александра Калантай там зрабіла шмат чаго, і яна нават казала пра паліаморыю. Гэта жанчына. Было вельмі прагрэсіўна ўсё, але ж яе ідэі не спадабаліся. Разумееш, гэта, мне здаецца, такая гульня і маніпуляцыя медыйная заўсёды размаўляць пра правы тых, якія ніяк не паўплываюць на капітал, разумееш? Галоўнае, пра што трэба... Жанчыны ўплываюць. Як-то так выйшла, што мы палова насельніцтва. Так я разумею, але трэба толькі з пункту гледжання працоўных правоў гэта так з разглядаць. працоўных правоў таксама ўсё парушана. Вось, але кажуць больш у медыа не пра працоўныя правы, а пра правы розных... Да потому что вы мне тэлефануеце пра дыкпікі, а не пра нероўныя заробкі. Гэта Міхась. Містер Дыкпік, мы яго так называем. Еўрарадыё. Гэта ж таксама пытанне, аб чым вось гутарыць з феміністкамі. Часцей за ўсё мяне вось пытаюць, хто за каву павінна аплочваць, што там з падпахамі. Я вывучыла гэта слово наконец-то. Што з дыкпікамі. Акрамя праблем працоўных ёсць яшчэ больш праблем, з якімі сутыкаюцца жанчыны. Мне так здаецца. Сексуалізацыя, напрыклад. Я супраць сексуалізацыі. Прабачце, хочу сказаць, што я супраць гэтага так. Што яшчэ там? Гвалт, бяспека. Не, на самой справе, якую б вы тэму вось мне зараз не азвучылі, я вам знайду, дзе там закапаная сабака, дзе ёсць дыскрымінацыя жанчынаў. Сексуалізацыя жанчын. Ну так, ёсць. Мне здаецца, трэба забараніць фотасесіі жанчынам. Ну ты про гэта казаў? Ты езжаю Туркменістан. Там гэта. нават і гэтыя нельга нейкія раснічкі рабіць, нічога нельга. У Туркменістане? Так, там ўсё забаронена. Усё забаронена і што? Про тое яшчэ это праяўляецца ў тым, што это некая нездаровая рэакцыя на жаночае цела. Я лічу, што наогул не патрэбна быць рэакцыяй на жаночае цела. Я згодзін з табой. Толькі на машынскае. Ну, на машынскае таксама не патрэбна. Мне ўвогуле здаецца, рэакцыі павінны сысці ў гісторыю. Больш ніводнай рэакцыі. І эрэкцыі. Гэта не патрэбна, гэта там перашкаджае жыць толькі. Займаліся б навукай усе. Добра, пра эрэкцыю ты сказала, прабач. Ты сказала, такое пытанне. А калі дыкпік, а там вялы член? Такое ж пытанне, як і ў першым выпадку, навошта? Навошта? Таму што вялы член – гэта камедыя. А калі там... Трагікамедыя. Часам гэта трагікамедыя. Гэта трагедыя. Ой, прабач. Калі ты лекар і цябе дасылаюць такое, я разумею. Вялы член і што рабіць напісана. Давайте паглядзім, прааналізуем выпуск. Спачатку было класна, пасля ў сярэдзіне было класна. Ну што, Марына, што? Не, хацелася б, каб Марына сказала, як яна гэта адчувае.
Давай послухаем. Ну добра, але шчыра скажы. Шчыра. Калі я чую нешчырасць, Мы ўсё перазапісваем, пераснімаем усё. Не, ну выйшла лепш, чым я думала. а як ты думала? Ну, я калі глядзела вашы выпускі, ты там заўсёды сексіст. І ты прыйшла? Вось я прыйшла сёння на, ну, вось так, на бой. Так. А, ты думала, што мы будзем... Ну да, я думала, Не, што ну будете ты мяне што? пісончыць. Ну, вы Я- толькі пра члены свае. Змаўляйце. Ну мы намагаліся, мы рабілі ўсё, што можам. Так. Але яны ёсць, і ад іх нікуды не дзенешся. Яны просто цяпер тут, Вось з кім патрэбна бароцца, з членамі. і з Расіяй. І з членамі Единой России. Ты нам дашлеш ужо свае здымкі? Так, вось, кожнаму па здымку, але ў цябе ёсць права выбару. Выбраць адзін з гэтых здымкаў, вось. Там усе тры... Усе тры гэта я. Што? Ну, вось тут падаецца, што цябе больно. Я вось гэта возьму. Вось і адказ, ты спадабалася Мне Марыне сапраўды сёння. там больно, таму што я ў жаночых руках. Ну, гэта, прабачце, метафора. А можна я пад каблук цябе? Не, у мяне эрэкцыя будзе, не рабі так. Так, а гэта вам з Пашай, Давай, Міхась. я возьму, дзе ты шчаслівы. Я хочу, чтобы мужчыны былі шчаслівымі. А мне тое, што застанецца. Вось, гэта таксама я, так, Міхась. Дзякую, не скажу. Ну, дзякуй. У меня цяпер таксама эрэкцыя. Вось, хочется неяк падсумаваць. Падсумаваць, давай. Ну вот я хотел сказать напрыканцы, что усе людзі павінны быць роўнымі. Так, у аднолькавага ўзросту. Так. Белабрысыя. Белабрысыя, з блакітнымі вачыма. Вось, і шагаць у ногу. Не, я хотел сказать, что нельга дзяліць там па гендарах. Типу, усе павінны быць роўнымі. І мужчыны, і жанчыны. Трэба дзяліць людзей толькі на тупых і не тупых. Так, я згодзін з тобой. Я таксама да гэтага хочу сказаць, што мне таксама здаецца, што трэба умным людзям аб'ядноўвацца ўжо. Не умным, похуй на умных. Адэкватным людзям аб'ядноўвацца, тыя, хто не гвалтуюць, тыя, хто не дасылаюць без дазволу дыкпікі, тыя, хто я не ведаю, там... Тыя, хто плоцяць 50 на 50. Та, ну, увогуле, усім, хто не чыноўнік яшчэ, мне не падабаюцца чыноўнікі. Усіх краінаў, усіх дзяржаваў. Журналістаў нахуй тоже. Згодны. Прабачце. Вось, і адэкватным аб'ядноўвацца і сысці ўжо ад неадэкватных і жыць асобна, разумееце? Асобна і разам. Ну, і асобна яшчэ інтэрнэт. І ўсе гэці 10 чалавек пайдуць у кавярню. І яшчэ... Асобны інтэрнэт, свае брэнды. Свае брэнды, да. Ніякіх заходніх свой брэндаў. капіталізм, свае нероўнасці, так? У адэкватных таксама павінна гэта быць, каб было цікава. Мужчына прыдумаў патрыархат, гляньце-ка. І каб жанчыны былі галоўныя. Две жанчыны. Маці і... І матушка земля. А вось ты кажаш, каб жанчыны былі галоўнымі, а вы хочаце быць галоўнымі? Ці вы хочаце быць проста, ну там, побач там? Канешне, не, я чакаю матрыархат. Я таксама. Я лічу, што... Ну, вось мы паглядзелі, што могуць мужчыны. Дзякуй. Ну, вось цяпер час, ну, давайте для параўнання. Так і будзе, паглядзім. Я прашу заўважыць, мы вадзічку ні разу не пралілі. Марына, на самой справе дзякуй вялікі. Мне вельмі спадабалася з табой разважаць тут. І круто, што мы ўсе разумеем, што гэта ўсё жарты. І Міхась, так? Так, я хацеў ўсё ж таки напрыканцы запытаць. Стрыжак дасылаў ці не? Глядзі, які яму больно тут. Ну, гэта прыемна, на самой справе. Гэта неяк завуаліраваны адказ? Так. Блядь! Роўнасць! Гэта не роўнасць, гэта пазор.